асіпвіах падцягнік трапіў мясцовы жыхар ён загінуў па інфармацыі супрацоўнікаў транспартнай міліцыі мужчына пераходзіў дарогу па пешаходным на сціле бліз вуліцы Ташкевіа. Маыніст цягніка гомель гродна, які заўважыў пешахода на чыгуначным палатне. прымяняў экстранае тармажне падаваў звукавы сігнал. Аднакк трагедыі пазбегнуць не ўдалося. На месца здарэння выїджала следа-аператыўная група праводзіцца праверка. Усяго ж пачатку года на чыгунцы загіну чатыры чалавекі.